Чым Ленінград нашмат лепшы за Фэйсы, мне складана патлумачыць. Тут просто справа густу. Я спрабаваў маўчаць, але ў выніку я не вытрымаў. У вас папса ад канцэрту. Крытык, які разумее музыку, але не бярэ пад увагу меркаванні слухачоў. Гэтых не пускаем. Колькі гэта будзе каштаваць? Дай мне там 5 тысяч, я зраблю тебе зорка. Art-CDB Online распачынае свой другі сезон. У нас новыя госці, не толькі музыкі. Калі вы глядзелі нас у першым сезоне, там былі у нас адні музыкі. А зараз і антымузыкі. А зараз антымузыка. Ну, хаця я магу назваць вас, Зміцер, шэрым кардыналам беларускай музыкі. Вітайце. Да, у гасцях шэры кардынал на чырвонай канапе. На чырвонай канапе. Шэрае з чырвоным нармальна спалучаецца. Музычны крытык, заснавальнік парталу «Эксперты Бай», прадусер, піар-менеджер Зміцер Бескаравайны сёння у нас у гасцях. Прывітанне. Зміцер, давайте пачнем з самай такой падзеі апошняй, якая адбылася ў вашым жыцці, Киев Music Week. Што вы там рабілі? Ну, завецца яно Киев Music Days, трохі інакш, але збольшага сутнасць тая самая. Што там рабіў? Ну, шпацыраваў па Киеве, глядзеў канцэрты беларускіх і замежных выканаўцаў, выступаў на канферэнцыі, атрымалася, што быў і дакладчыкам, і нават перакладчыкам папрасілі быць у пэўны момант. Пасябраваў з шэрагам цікавых людзей, якія робяць канцэрты, займаюцца фестывалямі украінскімі, а акрамя гэтага пабачыў у сваіх давніх, так мовіць, сяброў ці калегаў па зброі украінскіх журналістаў, якія ў розны час аглядалі беларускія альбомы ў межах узнагарод «Эксперты Бай». І ў чым вось вы можаце назваць такое адрозненне, ну, фундаментальнае ад музычнай індустрыі ў Беларусі ад музычнай індустрыі ва ўкраіне, якое ёсць цяпер? Ну, адрозненні збольшага яно быццам тое самае, але ну в Украіне трохі больш ва ўсім гэтым грашэй і трохі больш увагі да сваіх выканаўцаў. Але тая ўвага таксама праз тое, што яны робяць якасны прадукт. У Украіне, як мы ўсе ведаем, больш выканаўцаў, якія выйшлі на міжнародны ўзровень. Гэта таксама сведчыць пра нешта. Але пры гэтым, ну, у Беларусі таксама робяць якасны прадукт. Не трэба тут выкручваць. Добра. У працяг тэмы вы робіце зараз такі шэраг, не ведаю, як назваць, лекцыі, семінары, калоквіумы, сустрэчы. Адукацыйныя сустрэчы. Мы так гэта назвалі, каб усім было проста, бо назва такая, што проста... Future Sounds of Minsk. 3 лекцыі было ўжо, 3 сустрэчы было. Ці ёсць нейкі выхлап увогуле ад гэтых сустрэчаў зараз? Ну, выхлап залежыць ад таго, у чым вымяраць. Прыходзіць шмат людзей. Першая сустрэча была цалкам бясплатная. Другая і трэцяя былі платныя мінімальна, але зноў мне здаецца, што ў нас не вельмі прынята плаціць за нейкую такую інфармацыю. У музычнай галіне, прынамсі, ну, да гэтага такіх сустрэчаў не было, і вось тое, што кожны раз прыходзіць больш за 100 чалавек, пры тым, што прасоўванне ідзе там толькі па соцсетках, і збольшага гэта цікава для аўдыторыі хутчэй пачынаючых ці там сярэдняга ўзроўня музыкаў. Мне здаецца, што гэта вельмі добры вынік і вельмі шмат добрых водгукаў. Нехта быў на першай сустрэчы, нехта на другой, нехта на трэцяй, нехта быў на ўсіх. І кажуць, што ну, даволі практычна. Спадзяюся, што не хлусяць. Ну вось глядзіце, я быў на 2 сустрэчах персанальна, дзе было ну 100, 150, 200, ну па розных падліках. Першыя 2? Першыя 2. На апошняй я не быў, не атрымалася. Там вось это былі музыкі, арганізатары канцэртаў, журналісты, там прадстаўнікі пляцовак канцэртных. Але у той жа час мы зараз назіраем сітуацыю, калі ў Менску, ну, ўжо не казаць пра рэгіёны, на канцэрты беларускіх гуртоў збіраецца па 100 чалавек. Ну, і каб сабраць, умоўна кажучы, 500, ну, такая, лічба беларуская, па 500.
Ну, гэта паспяховы лічыцца. Але, ну, такіх можна гуртоў пералічыць па пальцам зараз, і чаму так адбываецца? Ну, не па пальцах. Ну, залежыць ад таго, ці браць ногі да гэтага. Ну, добра, давайте возьмем. Хто можа зараз у стане сабраць 500 чалавек? Ну, трэба было раней даслаць пытанне, я вам падрабязную аналітыку зрабіў, слухайце. Не, ну, па-першае, ну, 500, ну, ёсць і тых, хто 1000 збірае. Ну, вось больш за 500. Калі не браць тых, хто паспяховы на знешніх рынках, то бок Корж, ЛСП, Міхалок у розных варыяцыях, Айова, ну, калі браць лакальных, то недзе каля 1000, хто у нас? Джейморс, без білета, мне здаецца, недзе там будуць, хаця у меня статыстыкі я не маю. Ну, зараз они прэзентавалі апошні альбом. Там было не шмат людзей. Ну, 500 было? Не могу сказаць дакладна, але вось у мяне сябра ну, хадзіў на канцэрт. 500? Ну, по-моему, нешта каля 300. Ну, 500 было ж? Не ведаю. Ну, слухайте, ну я таксама не быў, дадзеных не маю. А на Вібэнд таксама недзе больш там за 500 сабралі на прэзентацыі, прыехалі добра з турам. Петля прыстрасця, калі яны робяць пэўныя паўзы, таксама збіраюць. Ну Вольскага мы забыліся. Ну, больш за 1000. Нет, ну слухайце, па-рознаму бывае. Крама зараз не збярэ 1000. Ну, палац таксама. Гэта так. Крама, ну, свае 500 збярэ. Тое, наколькі часта вы робіце канцэрты, яно ўплывае на зборы. То бок лепш радзей, але вялікія канцэрты. Кожны набірае сабе сам. Няма дрэннага шляху і добрага шляху. Але, ну, я хутчэй за тое, каб гурт меў пэўную планку і, ну, кожны сольны канцэрт быў падзеяй, і кожны сольны канцэрт збіраў нармальную колькасць людзей. Ад гэтага адштурхоўваецца ганарар, за які артысты запрашаюць граць на нейкіх фэстах і так далей. А калі гурт, ну, грае вельмі часта і збірае адносна мала, пры том, што, ну, разумеем, што так, для яго гэта тое на тое, але ён мае ўжо аўтаматычна меншы ганарар, калі арганізатар бачыць. Ну, яны ўвесь час граюць графіці. Выдатна. Але, ну, прабачце, 1000 мы вам не заплатим. Зараз, вось давайте вернемся до вашей вось этой экспертной деятельности. Замороженной? Замороженной, так? Примороженной. Примороженной. Вось вы написали, так, там один з апошніх дописаў Фейсбуку, што пасля прэміі экспертнай вось гэты цудоўны гурт Тонкі ход. Вось гэты цудоўны гурт здзіўленых людзей. Здзіўленых людзей атрымаў узнагароду лепшы гурт году, так, я не памыляюсь. Не лепшы гурт году. Мы узнагароджваем за альбомы. За альбомы. Лепшы гурт у нас атрымаць немагчыма. Альбом году. То бок атрымліваецца, што лепшы альбом году стаў Колер, якога няма. Ад гурта, якога няма. На ўзнагародах прэмій якой няма. І мы чаму павесілі сюды гэты постер, гэтую карціночку. Вам, мабыць, вельмі падабаецца альбом просто. Не, просто там у нас розетка непрыгожая, мы вырашылі заклеіць это ўсё. Слухайце, ну розетка за Максимом, відаць, што. Ну вось тут. Не, ну я просто по твары. Да, яму там электрычнасцю доўбіць. Дык вось, але трохі, як вось там, 2 месяцы таму, таксама у Фейсбуку, вось вы написали такое. Слухайте, вы сочите за мной? Мы рыхтуемся до интервью. Ищу редактора, директора, партнера для переделки, развития проекта «Эксперты Бай». Да? Молодые, инициативный прием. Ці значыць гэта, што за гэты ўвесь час ніхто не адгукнуўся на вашу прапанову? Не, адгукаліся, але ўцямных нейкіх варыянтаў не было. Былі нават нейкія прапановы з грашыма, але яны былі з пэўнымі умовамі і гэтак далей. То бок, я для сябе зразумеў просто, што варыянт, ну, я не вельмі спадзяваўся, што нехта прыйдзе і вырашыць усе твае праблемы. Гэта не, я ад пачатку лічыў, што гэта не вельмі спрацуе, але вырашыў паспрабаваць. Для мяне вось у ідэале, каго я б хацеў, я Чарнуху нават казаў, што кажу, я ў ідэале шукаю новага цябе. Таму што менавіта Саша, ну, калі вы ведаеце гісторыю Ultra Music сайту,
То спачатку Слава Радзівоўна рабіў, і гэта быў, ну, такі збольшага блог. Добра, што ён быў, але якасны штуршок і новую канцэпцыю яму даў Саша Чарнуха, ён адбудаваў на новы сайт, і збольшага, ну, яго вялікая заслуга у тым, што, ну, тое, што памятаюць пра Ультрамьюзік, найперш, ну, вось той сайт, які быў там апошнія 3 гады існавання. Ну, здаецца, он 10-м прыйшоў, у 13-м ці 14-м яны зачыніліся. Гэта заслуга Сашы Чарнухі. Я б хацеў, ну, проста пакуль што спыніць праект, каб паспрабаваць яго лепш збалансаваць, пашукаць нейкі больш аптымальны з сучаснага погляду варыянт. І ну, а там пабачым, будзе, не будзе, эксперты ці нешта іншае. Мне здаецца, час ідзе наперад, рэцэнзіі ўжо амаль нідзе няма. Это ўжо сапраўды такі фармат, які вельмі прыемны для музыкаў. Ну, для тых, каго хваляць. І хто на першым месцы. Вось. Але, ну, збольшага людзі ўжо, ну, публіцы гэта не вельмі трэба. У нас ёсць звычайна такая рубрика «Челлендж». Челлендж і... Олесь, можна нам рэквізіт зараз? Вы не глядзіце. Кідай. На Олеся не глядзі? Шарик для пінг-понга. Ага, выдатна. Што трэба зрабіць? Значыць так. Ракетка будзе? Зараз я все тлумачу. Я ведаю, ну так атрымалася, мы ведаем, што вы фанат настольнага тэнісу, нават праводзіце турнір у свой дзень народзінаў, клуб ананімных тэнісістаў. Дык вось, зараз мы тут все трошачкі памяняем і зайграем у гульню музычныя беларускія гурты на кшталт гарадоў. То бок вы называеце гурт, я павінен назваць на апошнюю літару і гэтак далей. І пры гэтым мы будзем гуляць у пінг-понг скрыначкамі ад CD-дыскаў. Ну што, Зміцер, давайте цяпер выберам дыскі з нашай выставы калекцыі арцядзібаўскай, якімі мы будзем граць у музычны пінг-понг. У брудны тэніс. Брудны тэніс. Выбіраць. Ёсць розныя гурты. Стары Вольс, IQ48, Vicious Crusade, Знич, Маузер, Тузін Гітоў, Заточка, Крыві. У ліс можна 4 дыскі ўзяць і проста ўсімі граць. Да. Данчик там ёсць. Ну, кальмары, здаецца, такі нармальны, але гэта ўжо пасля тэнісу. Я б узяў, ну, дыск экспертаў, каб нікога не пакрыўдзіць, але дыска экспертаў няма, там я возьму тое, што найбліжэй да гэтага. Сергей Будкін, даруй мне прэм'ер Тузін 2008. 2008, добра. Так, бярем прэм'ер Тузін, тут шмат цікавых песень. Ну, Прас, усё такое, Толя Ветер, усё гэта. А тут все, і IQ ёсць, і там... І глюкі. І глюкі, і сцяна, і Джей Морс. О, бачыце. Вось. Ну, а я, напэўна, возьму Знічоў, каб быць уже в конфронтацыі такой спартыўнай, добрай спартыўнай, як это называется, барацьбе. Выдатна. Вось, альбом Зніча, вось, напэўна. Можна Маузер, бо будзе больш цвёрдыя такі, хук. Цвёрдыя хук. Ну, тут няма моей песні, да, любимой язычнік я. Ну, бачыце, у вас таксама прэтэнзіі да Таболіча. Чаму ён не язычнік? Маузер, вось, радасць. Ну, ёсць яшчэ такі порно ёсць. Порно, о, лепш порно, да, таму што... Хавайся ў бульбу ёсць, гэта так будзе вельмі патрыятычна і ў сэнсе так проста... Мусім гамо! Якія з нас патрыёты пасля канцэрта 25? Вы што, мы ж так, канцэртныя ребята. Таму... І не кажыце. Да, мы возьмем порно. А які вось мусіць быць ідэальны праект «Эксперты бай»? Якім, на вашу думку? Не абавязкова мусіць быць «Эксперты бай». Ну, не эксперты, вось праект, які б аб'ядноўваў беларускіх музыкаў, дзе можна было б знайсці, паслухаць альбомы, пачытаць рэцэнзіі, не ведаю, знайсці там нейкія кантакты і гэтак далей. Слухайте, ну, вось вы добра сказалі, праект, каб аб'яднаць беларускіх музыкаў, і гэта першае, што ўжо немагчыма у межах такога праекта, таму што вось я за 10 год, ну,
на адзін аднаго. Ой, гэта насамрэч адна з такіх найгоршых частак усяго, тому што я не скажу, што ўсе пакрыўджаныя на ўсіх, але шмат хто пакрыўджаны на шмат каго, зайздросціць, кожны там са сваёй праўдай. Амаль адразу пасля ўзнагарод я ўжо на ўзнагародах ад намінантаў пачуў, што гэты выйграў, ён не мусіў выйграваць, гэта не мусіў выйграваць, гэта не мусіў выйграваць. Гэта вельмі дрэнная сітуацыя ў тым сэнсе, што, на жаль, мне здаецца, што беларуская музыка была нашмат мацнейшай, калі б музыкі радаваліся адзін за аднаго. Таму што, натуральна, што усе гэтыя ўзнагароды гэта гульня. І пры тым, што мы заўжды намагаемся рабіць іх максімальна прафесійна, максімальна адкрыта, і ўсе разумеюць, адкуль бяруцца вынікі і гэтак далей, натуральна, што ўсё базуецца на прыватных меркаваннях. Галасуюць тыя, хто журналісты, якія асвятлялі беларускую музыку цягам году, ці, там ёсць яшчэ некалькі умоўных акадэмікаў, так мовіць, але збольшага гэта тыя, хто асвятляў беларускую музыку цягам году. Праз гэта і абнаўляецца журы. Напрыклад, дадавалася ў пэўны момант радыё сталіца. У гэтым годзе мы дадалі суполку беларуская музыка на ВК і гэтак далей. Тых, хто на нешта ўплывае, распаўсюджвае інфармацыю пра беларускія рэлізы, пра беларускую музыку. І я што хацеў сказаць, што беларуская музыка была б сапраўды нашмат мацнейшай, каб усе неяк добра, лепш ставіліся адзін да аднаго. Гэта працавала, мне здаецца, наогул на нейкі імідж. Я разумею, што гэта нейкі такі ідэалістычны падыход, таму што музыка — гэта канкурэнтнае асяроддзе, і што там у кожны мусіць жадаць быць на першым месцы, менавіта ён і гэтак далей. Але сітуацыя, пры якой, вы глядзіце, па экспертах я прыйшоў да дзіўнай высновы, што мы за год паслухалі 240 альбомаў за мінулы. Тыя, хто каго... За год іх цэлы год слухалі? Тых, якія былі выдадзены цягам году, мы іх адслухалі у складзе штатных экспертаў, потым 33 альбомы былі адрэцэнзаваныя, 13 з іх трапілі ў намінанты і 5 з іх перамаглі. І атрымалася вельмі смешная сітуацыя. Тыя, каго мы не абралі на рэцэнзіі, пакрыўджаныя за то, што мы іх не абралі на рэцэнзіі. На вас? Ці на тых, каго адабралі? Шмат хто з тых. Я не кажу ізноў, што ўсе, хапае адэкватных людзей, але, там у той ці іншай ступені пішуць, чаму? Што наш альбом такі дрэнны? Нам так падалося, прабачце, прыватнае меркаванне, але вось яно такое... Проста справа густу. Але далей. Тыя, каго адрэцэнзавалі, крыўдзяцца за тое, што яны не трапілі ў намінанты. Тыя, хто трапіў у намінанты, крыўдзяцца за тое, што яны не перамаглі. І гэтак далей. То бок, збольшага пакрыўджаныя ўсе. Акрамя Ульяніцы, ЛСП і Тонкава. Не, там таксама можа быць, што а чаму мы не альбом году? Не, я, канешне, так трохі перабольшваю, але, негатыву і вось гэтых якіх размоў за спіной, даволі шмат, і мне гэта вельмі непрыемна. Мне здаецца, што гэта адзін з момантаў, праз які мы, беларуская музыка сапраўды не атрымлівае той увагі, якую яна мусіць атрымліваць на радзіме і за мяжой. Таму што заўжды, калі мы будзем... Мая ідэалістычная, я разумею, ідэя ў тым, што калі працаваць разам, можна зрабіць больш. І розгалас будзе большым. У гэтым годзе пераканаў, калі усе ехалі на Наталью Music Week, пераканаў усіх, што трэба зрабіць агульную такую рэкламку, флаер на 7 выканаўцаў. Беларусы Наталью Music Week. Так. І не ўсе адразу зразумелі, навошта гэта. Таму што кажуць, навошта, мы свае зробім. Я кажу, хлопцы, вы ж разумееце, што калі там напісана, што гэта Беларусь, гэта ад краіны ідзе, то адразу людзі разумеюць, што яны атрымліваюць, гэта не проста паперка ад аднаго гурта, які магу паслухаць, ці не. Гэта ўжо краіна.
З абсалютна рознай музыкай. Ты ўжо можаш сабе захаваць, таму што ну, і гэта прасцей патрапіць у густы. Яны зрабілі, рады, ну, наколькі я ведаю, яно спрацавала і так далей. Вось такога, мне здаецца, не хапае ва ўсіх галінах. Маузер, порно, супраць. Прэм'ер Тузін 2008! Итак, мы пачинаем граць, як звычайны тэніс, до 11, по 2 падачы. І называем у той же час, як адбіваем гурт, які сканчваецца на апошнюю літару. Пачынаецца на апошнюю літару папярэдні гурт. Тонкі ход. Дремон. Ну, ты не адбіў. Так. І на Н зараз можу, так? Да, на Н. Неўма. Я не пачуў. Неўма. Неўма, добра. Я на А. 1-0? 1-0. Но я на А называю. Ну, добра. А Марокко? Амбасадор 21. 1-1. До рэчы, вось пра крытыку пытанне менавіта вось мы перад здымкамі абмяркоўвалі гэта чалавека Адалеся Таболіча, які да нас прыйшоў і вось задаў вам пытанне. Гэта ён прыходзіў, пісаў на паперцы, бо я не маю Фейсбуку. Ён пісаў на ведаеце, станком для вырабу татуіровак. Ага. Ну добра, што не кінжалам. Да. Вось чаму усе гады працы эксперты бай там адны і тыя ж гурты? Ну, мне здаецца, што Алесь не вельмі аналізаваў перад тым, як напісаць гэта. Я думаю, што ягоная прэтэнзія была збольшага пра ягоны улюбёны стыль музыкі, хард-рок, метал і вось гэта. Мы ад пачатку казалі, што метал не ўваходзіць у наш стылістычнае ядро, так мовіць. То бок у вас папса? Ну, збольшага сучасны мейнстрым, поп, рок, інді, альтэрнатыва. І адзінае нішавае, што мы казалі, што абавязкова будзем браць, гэта сучасная інтэрпрэтацыя фолку. Таму што гэта карані, гэта тое, што ну, часам вельмі было не шмат альбомаў, мог быць адзін альбом на год. Але ўсё роўна мы бярэм, таму што мы разумеем, што гэта тое, з чаго ўсё пачыналася, і таму вельмі важна гэта падтрымліваць. Вельмі заўжды здзівілі гэтыя такія пытанні ад прадстаўнікоў металічнай сцэны, што а чаму нас не бярэце? Я кажу, слухайце, хлопцы, у вас 3 сайты металічныя пра ну, адзіны стыль музыкі, які мае столькі сайтаў, у электроніцы столькі няма. У хіп-хопе нават у лепшыя часы ў сэнсе сайтаў. Зараз усё ў пабліках, натуральна, што, але ну, тады быў рэп-бай. Яшчэ нешта было. Калі нестандартны варыянт быў папулярны, брат-інфо. Вось. І ў іх заўжды быў адзін сайт. У вас 3 сайты, і вы не можаце дамовіцца, як зрабіць нармальныя металічныя ўзнагароды. Мы, ну, нельга браць усё, нельга аб'яднаць. Таму мы сфармулявалі для сябе ядро. А тое, што гурты аднолькавыя, ну, мне здаецца, што ўсе могуць зайсці на сайт эксперты бай. Там у правым блоку ёсць блок такі ўзнагароды эксперты бай. І там усе 10 гадоў. Можна проста паглядзець выбарку нават там 3-5 гадоў таму, наколькі адрозніваецца ад таго, што зараз. Ну, што тут сказаць? Яго права на яго меркаванне, няма праблемаў. Ён і больш жорсткія рэчы часам казаў і пісаў. Таму гэта ён яшчэ вельмі так лагодна. Вельмі лагодна. Ну, можа, лагоднае пытанне, але збольшага мне здаецца, што гэта не адпавядае рэчаіснасці, гэта лёгка вельмі пераверыць. Пытанне, якое мы атрымалі з Інстаграма ад Сашкі Фэйрі. Цікава. Крытык, які разумее музыку, але не бярэ пад увагу меркаванні слухачоў. Вось такі вот допіс. Гэта таксама, ну, ведаеце... Это не Таболіч, это Сашка Фэйрі. Не, я пра іншае. Гэта вельмі цікава. Я яшчэ працягну. Што там? На вялікі жаль, не магу прывесці ўласны прыклад пэўных груп, чыста з асабістых меркаванняў, але ёсць дастаткова крытычныя і разбуральныя словы «Б», то бок, я так разумею, бескаравайнага, у адрас аднаго з музычных напрамкаў,
які займеў папулярнасць у моладзі, аднак па выказваннях крытыка яму чамусьці не спадабалася. Это цікава, мне здаецца, ну, такі крык душы. Цэлы напрамак ніколі не выказваўся крытычна, гэта не мае сэнсу, фактаў не мае. Это першае. Па-другое, не бярэм да ўвагі меркаванне слухачоў. Усе, мне здаецца, 10, не памятаю, калі мы зрабілі галасаванне карыстальнікаў, 9 гадоў дакладна таму гэта пачалося. Кожны можа зарэгістравацца і ставіць свае адзнакі і ўсё астатняе. То бок, прабачце, чыё меркаванне мы не бралі да ўвагі. Яно нават уплывала на ўсе асноўныя намінацыі ўзнагарод. У вас ёсць прыз глядацкіх сімпатый? Ён завецца прыз народных экспертаў. Ён цалкам незалежны, па-першае, а па-другое, і тыя, хто паставіў адзнаку не менш як 15% альбомаў з календарнага году, то гэта атрымліваецца, з 33 гэта было, здаецца, 5. НРМ. А нехта лічыць гэта, што мы кажам. 1-2, Маузер? Рокаш. 1-3. Слухай, на наша Шаркунова. Акута. Ну, давайте уже адыдзем трошки ад музыкі, тому што шмат мы... Лайфстайл. Лайфстайл, так. Як праходзіць звычайны дзень прадусера, піар-менеджера? Я больш піар-менеджер нашмат часцей, чым прадусер. З чаго ён складаецца? Ён такі вельмі незвычайны. Так. Устаеш, чапаеш да камп'ютара. Адразу. Слухайте, вельмі падрабязна. Давайте не вельмі. Працуеш, снедаеш. Так, дома. Ёсць дні, калі па сустрэчах, але звычайна ў першай палове больш працую. Звычайна намагаюся, каб сустрэчы былі ў другой палове дня. А сэшыны, тусоўкі, прэзентацыі, нейкія там светскае жыццё. Не, светскае жыццё, пэўна, ёсць. Ёсць гурты, якія цікава паслухаць, маладыя, немаладыя, папсовыя, альтэрнатыўныя, беларускія, замежныя. Таму на канцэрты трапляю, але, не магу сказаць, што так часта, як гэта было раней. Збольшага... Прыелася ўжо канцэртныя вот эти вот штукі? Сям'я, дзеці, часу бракуе часцяком, але на нейкія сапраўды цікавыя рэчы я выходжу, я не ведаю, 3-4 мерапрыемствы на месяц звычайна наведаю. А калі паедзеш на шоу-кейс, як у Киеве мы былі, я не ведаю, там 10-15 гуртоў мінімум, а калі пры тым, што гэта малы такі шоу-кейс, там было 4-5 сцэнаў, і пры гэтым, трохі складана было пабачыць шмат, але бачыў, напрыклад, беларусаў Сноп-Сноу, ўжо з бубначом у новым складзе, беларусаў Варсоба, і іншых музыкаў. Вось там, мы пабачылі, 10, можа 15, там яшчэ быў добры канцэрт, дзе былі ўсе ў адным месцы. А калі нейкі там Талін, дзе 20-30 сцэн, і ты ходзіш 3 дні... На маленькі Талін 20-30 сцэнаў? Так. Няма праблемы. Няма праблемы. І з 200 музыкаў будзе 100 з лішкам гуртоў і выканаўцаў з Эстонії. Якія часам ствараюцца адмыслова пад Талін Music Week. Давайте паспрабуем. Мэрыя, там эстонская мэрыя, талінская мэрыя. Мы ствараем гурт для Талін Music Week. Давайте, вось, хлопцы, вы хочаце іграць? Не, самі кідайце свае там самі гэта робяць. І была такая гісторыя, напрыклад, зараз ужо
такі адзін з найбольш папулярных эстонскіх гуртоў Трэдэтэк, які прыязджалі на Камяніцу гады 3 таму. Яны менавіта гэта былі удзельнікі розных іншых гуртоў, але яны зрабілі 3-4 песні, падалі дэма на Тэлемюзік Вік, іх адабралі, яны дарабілі да паўгадзіны, выступілі там, іх адразу заўважыў там пэўны менеджер, які зараз з імі ездзіць па ўсім свеце. І пайшло. Гэта нармальны такі варыянт. Мне здаецца, што канешне, з аднаго боку упарта працаваць над падвышэннем якасці трэба, але спрабаваць розныя творчыя фарматы таксама трэба, і розныя калектывы, напрыклад, мы ж усе ведаем, што праз колькі калектываў прайшла Руся, пакуль яна зрабіла супервыдатную Шуму, пры тым, што Індзіга таксама быў добры гурт, але мне здаецца, што Шума гэта ўжо зусім іншы гатунак і зусім іншы ўзровень. І такіх прыкладаў можна прывесці даволі шмат. А з якімі гуртамі менавіта вы зараз, калі вы пачынаеце, сядзеце да кампа, працуеце? Я працую з аднаго боку з гуртамі Лявон Вольскі, Крамбамбуля, Джей Морс, Зміцер Войцішкевіч, з тых, з беларусаў, з якімі найбольш шчыльна супрацоўнічаю. Але пры гэтым разам з тым працую па нейкіх мерапрыемствах, па канцэртах замежных выканаўцаў, у тым ліку. І гэта могуць быць абсалютна розныя варыянты, умоўна кажучы, ад заходніх, не ведаю, там Nothing But Thieves былі, Hollywood Undead, і там нейкія, з Prodigy працаваў, з Мілен Фармер. А з маладымі нейкімі новымі зорачкамі вы можаце працаваць? Працуеце? Зараз не працую. Чаму? Не хапае часу. Я збольшага дзеля падтрымкі беларускай сцэны раблю праект, рабіў, ужо атрымліваецца. Яшчэ раблю, пакуль што ідуць топы гадавыя экспертаў. Праект «Эксперты Бай». Акрамя гэтага, вось гэтыя ўсе магчымасці выезду на шоу-кейсы 5 гадоў мы робім. І адукацыйныя рэчы. Мне яшчэ вось толькі некалькіх маладых гуртоў не хапае. Прыйдзе, умоўна кажучы, малады хіп-хоп выканаўца, як это зараз модна, пакажа свае песні. Супер, клас. Кажа, хачу выпусціць, допустим, EP. Не шмат яшчэ песню. EP, не альбом, EP. Колькі гэта будзе каштаваць, каб вы прыпіарылі, паўсюль раскідалі, гэта ўсё напісалі прэс-рэлізы, там, я не ведаю, адправілі на шоу-кейсы, пазнаёмілі там з тымі. Вось такая вот праца. Колькі будзе ў Змітра Бескаравайнага каштаваць? Тут трэба, насамрэч, іншы зусім падыход. Я ніколі не працую, што слухайце, мы маем грошы, давайте працаваць. Давайте мы вам 1000 заплатим, 500, 2000, 3000, гэтак далей. Там талент, музыка, добрая. Не, пытанне зусім у іншым, нават калі з талентам. Для мяне заўжды галоўнае пытанне, што я магу зрабіць дзеля гэтага артыста ці дзеля гэтага праекта, калі мы кажам пра канцэрт. І калі я не бачу, што я магу зрабіць, нават калі мне прапануюць грошы, я заўжды адмаўляюся, таму што... А як вы без грошай жывеце? Я жыву з грашыма. Я жыву з грашыма, я зарабляю досыць. Але, у сэнсе, што я працую па тых праектах, па якіх я разумею, што я магу зрабіць, і разумею, што мой унёсак будзе карысны. Допустим, вы зразумелі, што вы зможаце для гэтага маладога выканаўцы нешта зрабіць. Трэба падабраць стратэгію і гэтак далей. Гэта абсалютна розныя варыянты. Давайте колькі межы ад 100 до 10 000? Это па-іншаму. Рома Жыгараў закуты пацвердзіць, як гэта было ў 2011 годзе. Просто мне даслалі іх першы альбом, ён мне вельмі спадабаўся. Я сказаў, хлопцы, давайте я буду просто дапамагаць. Калі там нешта з гэтага атрымаецца, з грашыма разбярэмся. І мы прапрацавалі 2 з лішкам гады і зарабілі сапраўды шмат. І у пэўны момант яны пачалі зарабляць, і гэта было добра. Сталі вам адсцёгваць, да? Ад канцэртаў, ад рэкламы на кафэ. То бок не было такога моманту, што хлопцы, дайце мне грошы, і тады я з вамі буду працаваць.
Прадайце кватэру. У Магілёве. Ага. Гэта, ну, зусім па-іншаму мусіць будавацца, таму што тыя людзі, які вам кажуць, я зараблю без зорка, хлопчык. Здымае штаны. Не, вось гэта ўжо зусім крымінал, але я пра іншае, што дай мне там 5 тысяч, я зараблю без зорка. Это ўжо зусім дрэнныя рэчы, ад такіх рэчаў трэба бегчы адразу. Бегчы. Вось, ведаеш жа песню? Адна, напэўна. Ці бяжы, хлопец, збольшага. Вот. Слухай, ніколі не разумеў, што гэта сінанімічныя кампазіцыі. Ну так, у іх ёсць. Няхай з розных пластоў. Да. Добра. Дзень волі. Месяц таму быў. Канцэрт. Вось вы як прафесіянал у канцэртах, у всякіх тых штучках піар, як вы можаце вось ацэніць, як ён прайшоў? Ну, піар на 100 балаў. Ну, это да. З 10. З 10, да, добра. Мне здаецца, што, ну, гэта у тых межах часу, якія былі, у тых умовах, якія былі арганізацыйных, я разумею, што там, ну, не ўсё хлопцы маглі казаць і гэтак далей. Я лічу, што ўсё было зроблена вельмі добра. І для мяне, мне здаецца, што і для вялікай колькасці людзей гэта была проста добрая нагода выйсці і размаўляць са знаёмым. Я ўсе гэтыя гурты, ну, акрамя Пеці Клюева сольна, пасля таго, як ён стаў ЛС-Пецяй, я збольшага бачыў, і таму, ну, мне быў цікавы канцэрт. А каго не хапіла на канцэрце, можа быць? Ну, можна колькі заўгодна пра гэта размаўляць. Натуральна, што, ну, было б добра, калі б там быў, я не ведаю, Вольскі Міхалок. Ну, у іх былі там запланаваны выступы ў іншых гарадах. Мне здаецца, што не трэба... А з тых, хто быў вольны? Не трэба так падыходзіць, што вось гэты мусіў быць, гэта дрэнная логіка. Мне здаецца, што мерапрыемства гэтага году менавіта паказала, ну, прыйшлі тыя, каму было патрэбнае свята, аскардзіліся менавіта гэтае свята і з гэтай ідэі, і яны паказалі, што ім гэта блізка і ім гэта важна. А тыя, каму быў патрэбны Вольскі Міхалок ці нехта іншы дзеля таго, каб прыйсці, прабачце, хлопцы, але гэта ўжо не пра свята, гэта ўжо вы жадаеце, каб нехта для вас зрабіў нейкі бясплатны фэст, і вы вырашаеце зусім іншыя пытанні. То бок, ну, такая размова на канапе. На музыкаў гэта таксама перанесці. Прыйшлі тыя, хто хацелі, сапраўды? Хто захацеў, хто здолеў. Я, ну, не бачу праблему вялікай у лайнапе, як гэта было там у пэўны момант. Пачалася гэтая вся справа, што Міхалок, не Міхалок, Вольскі, не Вольскі, а хто там будзе, калі гэтых не будзе, гэта ўсё. А што, -1 і 4-1? У тэніс я выйграю? Ну, хаця б тэніс выйграю. На Д. Што за Д? Дримон уже быў. Депеш Мод! Депеш Мод. 1-5. Нельга. Не беларуска. Хаця Мартін Гор, кажуць, яго дзед з-пад Магілёва. Депеш Мод? Ну, сур'ёзна. ДДТ? Амаль. 1-5. 1-5, добра. Якія? Дразды! Ну, нормально, то бок. У меня допомог зал 6-1. Цитата ваша. На будущее хочу иметь минимум дел с телеканалом Белсат. О, класс. Редкостный колхоз. Спасибо. Что отбылось? Слухайте, ну я ж каб хацеў публічна патлумачыць, што гэта было. Ну, гэта мне... Я паспрабую трохі канкрэтызаваць, але пры гэтым не ісці ў дэталі. Быў шэраг сітуацый, звязаных з кіраўніцтвам на ўзроўні прадусераў тэлеканалу Белсат, па выніку якіх, ну,
былі вельмі непрыемныя, часам, ну, шкодныя таксама і ў фінансавым плане рэчы адбываліся і з артыстамі і так далей. То бок гэта была такая адна з чарговых сітуацый і натуральна, што ўжо проста дапяклі і таму выказаўся. Ну гэта быў той дзень, калі я памятаю правільна, калі выйшаў кліп Лявона Вольскага на песню «Героі». О, ну так. Гэта можа быць з гэтым звязана? Супадзенне нейкае? Супадзенне? Не думаю. Не, сур'ёзна. Так. І што, ну, выйшаў кліп. Не, ну была дамоўленасць, што запускаецца разам, у выніку людзі Белсату запусцілі самі. Шчыра ім дзякуй за гэта. Без узгаднення, наколькі я ведаю, не толькі з артыстам, але і з арганізатарамі свята. Пры тым, што тыпу мусіла быць. Мне здаецца, што праца ў камандзе так не робіцца. Ну, і быў шэраг іншых сітуацый, не буду пераказваць, але гэта, ну, проста я спадзяюся, што ну, каму трэба гэта прачыталі, мы нават размаўлялі, але тлумачэнне не ўцямнае. Я лічу, што ну, трэба рабіць высновы на ўзроўні арганізацыі працы. Бо сітуацыя, калі мы самі вось зрабілі, а вы разбірайцеся як жадаеце, гэта ненармальна, калі робіцца праект. Праекты робяцца некалькімі бакамі разам, і каб працаваць далей, гэта мусіць быць ну, гарманічна і адэкватна для ўсіх бакоў. Калі адзін з бакоў пачынае перацягваць на сябе і кажа, што ну, вось мы зрабілі, як вы зробіце, нас наогул не хвалюе, як гэта для вас, ну так яно не робіцца. І ну, яны проста паставілі перад фактам. Ну, я не лічу, што гэта добра. 18-й год зараз. І ўсё роўна Беларусі ў канцэртнай дзейнасці, у канцэртах адбываюцца нейкія незразумелыя рэчы. Ёсць орган, які вырашае, каму выступаць, каму не выступаць. Тут можна сказаць Фейс, The Antwoord, Фараон, LJ, там чорныя спісы беларускіх музыкаў, там Вольскі, Міхалок. Зараз Супербесы. Але ў той же самы час... Якія чорныя спісы пра Супербесы? Слухайце, гэта лухта. Не, ну, розныя прычыны ёсць. Ёсць палітычныя, ёсць быццам бы, значит, нізкі мастацкі ўзровень, ёсць пачалі рэкламаваць да атрымання гастрольнага пасведчання. Ну... Як у выпадку Супербеса, допустим. Ну. Але ў той же самы час Ленінград выступае і з матамі на сцэне, і з усім там, все, што можна, за што забараняюць тых же самых там Фейсаў і так далей. Як гэта можа адбывацца ў цэнтры Еўропы ў 2018 годзе? Пра цэнтр Еўропы гэта такая байка. Па-першае, ну, пра выпадкі кшталту Супербесы, на жаль, гэта паказальнік, ну, гэта тэхнічны абсалютна момант, і хлопцы мусяць вінаваціць толькі сябе. Таму што яны не па законе мы маем менавіта тое заканадаўства, якое ёсць. Можна казаць, што яно абсалютна ну, неадэкватнае у дадзеным кантэксце, але ну, тое, што вы думаеце пра закон, ніякім чынам не ўплывае на тое, мусіце вы гэта рабіць ці не. Калі вы жадаеце жыць і працаваць у гэтай краіне, калі вы жадаеце граць канцэрты, вы мусіце выконваць канцэртнае заканадаўства. Я мяркую, што гэта проста з іх боку была ну, неахайнасць. Яны лічылі, што ну, нічога не будзе. Ай, ну каму якая розніца? Ну, на жаль, менавіта праз усе гэтыя забароны там Фейсы і так далей, яны зараз вельмі моцна кантралююць кожную дробязь, таму што я так разумею, я магу толькі дагадвацца, але вось, ну, калі вы чулі пра Фейса, там жа была гісторыя ў тым, што яны мелі гастрольнае пасведчанне.
А потым прыйшла пракуратура за дзень да канцэрта, і яна менавіта сказала, што гэта адбываецца, пры тым, што гэта не функцыя, здаецца, пракуратуры, ну і пракуратура не займаецца гастрольнымі пасведчаннямі. Таму, магчыма, праз гэтую сітуацыю зараз дадатковы кантроль за тым аддзелам па справах моладзі і гэтак далей, які выдае гастрольныя пасведчанні. Менавіта таму яны гэтую кожную дробязь перавяраюць. Хаця я памятаю добра, што нават 2 гады таму былі выпадкі, калі людзі не маглі без усялякіх палітычных падтэкстаў ці чаго заўгодна, людзі не маглі зайграць канцэрт у графіці ці недзе яшчэ, ім адмаўлялі менавіта ў гастрольцы праз тое, што быў анонс канцэрта да гэта. Тому што там працуюць цёці і дзядзі, якія проста бачаць заяўку, і яны такія: Google ці Яндекс выдала, усё, да пабачэння. Ну, гэта ж не сама мэта, гэта закон, такія фармальныя нейкія забароны, якія... І оно фармальнае, але гэта таксама непрафесійна, калі ты ведаеш пра ўсе гэтыя моманты, ці калі ты ведаеш і робіш неахайна, ці не ведаеш і паспрабуеш рабіць канцэрт. Гэта ўжо так, трохі несур'ёзна, пры тым, што ідэалогіі ў гэтым дакладна няма. Гэта менавіта тэхнічныя моманты. Калі казаць пра астатнія, так, гэта сумна, што нехта мае праблемы праз нейкія там іншыя уяўленні пра тое, што адбываецца ў краіне, ці мне здаецца, што натуральна, што такого не мусіць быць. І я працаваў і з Вольскім, калі забароны былі, і з Ляпісамі, і з Вацюшкевічам, і ўсё гэта бачу, добра ведаю, як гэта было, і гэта сумна сапраўды. Тое, што адбываецца з рэперамі, мне таксама здаецца, што гэта неадэкват, таму што сапраўды для мяне таксама дзіўнае становішча пра Ленінград і Фэйса. Чым Ленінград нашмат лепшы за Фэйса, мне складана патлумачыць. Можна трохі гумарыстычна падысці да гэтага, што Ленінград ім больш зразумелы, таму што гэта, пра гарэлку, і гэта такая эстэтыка, і яна там трохі ад шансону, які таксама ніхто не зачапае, пры тым, што гэта таксама, калі там разбірацца, антысацыяльна і гэтак далей. Я за празрысты падыход, за нейкія уцямныя рэчы, які дазваляюць зразумець, што адбываецца. То, што зараз адбываецца, сапраўды вельмі дзіўна і выглядае так, што гэтых не пускаем. І так натуральна, што яна не мусіць быць. Гэта не мае ніякага дачынення да законнасці ці нечага такога іншага. Вы сказалі папярэднім пытанні, калі адказвалі, пра то, што вы падчас забароны ў тым ліку працавалі з Ляпісам Трубецкім, які потым распаўся, і потым бруд таксама забаранялі. Гэта было ясна, што... І да забарону я працаваў з Ляпісамі. У сэнсе, акурат, гэта адбылося цягам, калі распачаўся тур 11-го году, «Весёлыя карцінкі». У сярэдзіне лютага мы вывозілі, 13 лютага, мы вывозілі нават прэсу з Мінска на канцэрт у Віцебск. Там ладзілі прэс-канферэнцыю. Але ўжо... У багажніках машыны? Не? Вывозілі. Слухайце, гэта да Ленінграда ці да некага яшчэ. Гэта сюжэт для іх кліпа. Не да нас. Быў адмысловы аўтобус, бралі прэсу з Мінска і гэтак далей. Ідэя была ў тым, што 1-2 красавіка, наколькі я памятаю, рэактары мусілі быць 2 канцэрты ў Менску, і пакуль туды дойдзе тур, каб была нейкая прамоцыя, мы рабілі менавіта ў Віцебску прэс-канферэнцыю, журналістаў і гэтак далей, але потым ужо, здаецца, ўсё пачалося, праблемы пачаліся з Магілёва, калі там дах пацёк ці нешта такое, усё мы гэта... А потым, і Гомель адмянілі, там, і Мінск адмянілі. Добра, я разумею, але тут важна, што гэта ўсё было звязана фактычна з асобай Сергея Міхалка.
Ну, з ягонай творчасцю, з ягонымі выказваннямі ў бок Ну, кіраўніка наколькі я дзяржавы. разумею, там была просто сітуацыя, першапачаткова, ну, калі параўнаць спіс тых артыстаў, якія мелі праблемы з канцэртамі, са спісам артыстаў, якія праз сайт Сергея Будкіна «Тузін» і то выказаліся пасля выбараў 10-го году, вы пабачыце, што гэта так на 100% супадае. То бок там прычым былі такія даволі мяккія выказванні, але нязгода публічная нязгода з пазіцыяй дзяржавы наконт падзеяў на плошчы, і мне здаецца, што менавіта тады, ну, пасля гэтага ўжо так праз пару месяцаў, але, ну, таму што гэта была вельмі жорсткая рэакцыя, ну, пачалі знімаць канцэрты, а ўжо потым, калі пайшлі забароны гэтыя, тады ўжо Сергей даў знакамітае інтэрв'ю, дзе пра кіраўніка дзяржавы сказаў, ну, як там, амон проста. Да. І потым... І тады ўжо это перайшло, таму ён патрапіў у VIP-катэгорыю, а пасля ён стаў запісваць, як зараз модна казаць, гэта гімны, «Грай, Беларусь, Фрідам». Не, вось тут вы трохі пераблыталі. «Грай» была запісана яшчэ ў 10-м годзе і выйшла акурат у снежні 10-го. Так, добра. «Войны света» тады. «Войны света» гэта ўжо Майдан, гэта потым. Ну, першае ўсё ж... Але, ну, рупарам нейкай рэвалюцыі, гэтага кшталту была першая, здаецца, не быць скотам калі-небудзь. Не быць скотам, да, вось можа. Гэта 11-й год. Да, і рупарам змагання ў вачах беларусаў. Ну, ён пайшоў, так мовіць, у актыўную грамадзянскую пазіцыю. Таму што яна да гэтага была так, трохі іншай. Вось. А потым, пасля ўжо распаду ляпісаў на Трубецкой і Брута, ён стаў ужо іншы вектар свайго, то бок «Здаровы лад жыцця», «Гірі», все мы это ведаем. А потым зноў. Вось. Дык і самае цікавае, ну, не выступіў на свят незалежнасці, яго права, калі ласка. Але, як вы думаеце, ну, это карэктна было ж, калі ні Азіз Бекіян, ягоны прадусер, ні ён сам не адказалі на вось гэты ліст, які, ну, адкрыта Павел Белавус напісаў, маўляў, ну, хлопцы, вы патрэбны людзям, адкажыце хоць што-небудзь. Ну, сказалі б, не, прабачце, мы тут, публіка ў нас мазыры, мы выступім. Хаця, спачатку, калі анансаваўся, быў канцэрт Брута ў Мазыры, потым анансаваўся ляпіс 98 Ну, яны казалі, што не могуць, а потым апынулася, адмянілася. Што адмянілася па незразумелых прычынах. Ну, слухайце, тут трохі такая няёмкая сітуацыя, таму што, канешне, мне, як былому чалавеку, які раней працаваў з Міхалком, ацэньваць тое, што робіцца зараз, гэта, ну, відаць, трохі некарэктна. Я б, канешне, калі быў у такой сітуацыі, ну, ўсё ж неяк паспрабаваў размаўляць. Але лепш ведаць, чаму і як яны гэта робяць. Ведаеце, як сказаць, кожны, ну, нават калі працуеш з артыстам, калі я працую, напрыклад, з артыстам, на пачатковай нейкай стадыі у мяне была такая нейкая ідэя, што шмат у чым ён мусіць рабіць тое, што менавіта я кажу, як я бачу, і мы мусім супадаць на 100% ці хаця б на 90%. Зараз я разумею, што так не мусіць быць, ну, ўжо маючы досвед і гэтак далей. І часцяком, ну, у мяне былі проста канфлікты, шэраг канфліктаў з артыстамі, з якімі працаваў, тому што я кажу, ну, нельга так рабіць, трэба рабіць вось так. Але вось, ну, ўжо маючы досвед там шэрагу абсалютна розных сітуацый, канфліктных, творчых. З кім былі такія канфлікты? Не, ну, з Міхалком ён неяк сам вырашаў, ён заўжды быў недзе там. І там не было такіх сітуацый. Я звычайна, я размаўляў з Калмуковым, а яны ўжо там паміж сабой раіліся, і мне проста казалі, ну, Дзіма, ідзем туды, ідзем сюды, і гэтак далей. Артыст мае права на сваё бачанне, што і як рабіць. Таму што гэта яго кар'ера.
Нават калі ён робіць тое, што здаецца негатыўным, ну, у пэўныя моманты бывае, што ён быў, ну, артысты былі правыя, нават калі там я канфліктаваў з імі, што так рабіць нельга. Я потым бачу, што ў нечым яны былі правыя і ў нечым ім было лепш бачна, але галоўнае гэта іх кар'ера і канчатковае рашэнне ва ўсіх сітуацыях яны мусяць прымаць. Таму я не магу нікога судзіць і казаць, што вось абавязкова было так рабіць ці інакш. З аднаго боку яны лепш ведаюць, што адбываецца у іх, што і як ім лепш рабіць, сыходзячы з гэтага. З іншага боку, часам бывае, што артыст вядзе сябе іррацыянальна, таму што ён так адчувае. І ён таксама мае на гэта права. Таму я не ведаю, я не магу тут сказаць, што гамон там, і так далей. Але ну, збольшага агульная тэорыя сведчыць пра тое, што размаўляць лепш, чым маўчаць. Але пры гэтым, ну, ізноў лепш размаўляць як Вольскі ці маўчаць як Міхалок, чым так, як зрабіў Кулінковіч, тое, што проста ён напісаў, ну, гэта проста гамон. Гэта было, я спрабаваў маўчаць, але ў выніку я не вытрымаў. Да. І вось гэта быў найгоршы варыянт. Збольшага, мне здаецца, з пункту гледжання камунікацыі. Тое, што зрабіў Міхалок, ну, гэта яго права. Добра, а вось гэта іррацыянальныя паводзіны гэтыя, яны могуць быць прадыктаваныя нейкімі неадэкватнымі, не ведаю, рэчывамі, якія там прымаюцца чалавекам. Ну, рэчывамі? Все так сур'ёзна? Ну, я не ведаю. Просто, ну, не можа, ну, мне здаецца, што не можа чалавек, які, ну, сидзіць сабе, качаецца в спортзале, бегае, там, вегетарыяніць, а потым думаць, ёпта. Міхалок вегетарыянец? Ну, умоўна кажучы, я не кажу... Не, вегетарыянства можа ўплываць таксама, і мясаедства. Добра, не вегетарыяніць, качаецца за... А потым бах, а можа просто... і вытварыў просто нейкую дзіч такую. А можа луна просто не ў тым квадраце. Ну... Слухайце, ну, што заўгодна можа быць прычынай? Артысты людзі творчыя. Я не ведаю, бывае абсалютна па-рознаму. Гэта першае, а па-другое, трэба разумець, што ўсе мы абсалютна розныя людзі. І тое, што аднаму здаецца лагічным, іншаму здаецца нелагічным. Таму кожны вырашае для сябе. Найгоршы варыянт гэта быў Кулінковічу ўсё ж. Але ўсе ведаюць, што на Кулінковіча таксама нейкая камета прылятае да яго, і ён проста пачынае пісаць... Кулінковіча. Усе ведаюць, што Кулінковіч п'е. Все гэта ведаюць. Слухайце, ну а можа праз тое, што акурат не піў месяц. Ну, проста я кажу пра факты. Тое, што ён часцяком піша эмацыйныя посты. І гэта можа быць пра дзень волі, пра жанчын, пра амерыканцаў, пра расейцаў, што заўгодна. А можа пра сабачак. Пра сабачак. А можа яму нехта піша. Гэты варыянт не трэба... А можа галасы. Галасы падсярком. Слухайце, ну мы можам жартаваць колькі заўгодна. Добра. Здароўе Сашы Кулінковіча. Сашы Кулінковіча, Сергею Міхалку і усім. Нават тыя, хто не любіць вельмі эксперты бай і нашай рэцэнзіі. Добра. Давайте без экспертаў зараз 3 лепшых гурты па версіі з метра без каравайнага за ўвесь час там. Якія, беларускія? Да любыя. Ну, я просто вельмі адказна стаўлюся да ўсіх гэтых... Не, улюбёныя гурты. Добра, тыя, якія там просто гамон для мяне. К'юа зараз... Раней было Блёр, ну, зараз хутчэй Гарылас, таму што, ну, Блёр я зараз слухаць асабліва не магу, акрамя ці першага, ці апошняга альбома. Таму што, ну, астатняе, ну, добра, але ўжо, ну, яно і пераслухана, і простенька. Ну, але зараз, ну, Гарылас тое, што ён робіць, гэта проста касмічна. І гэта, ну, поп-музыка такая цікавая. А трэцяе, я не ведаю. А трэцяе ўсё астатняе. Усё астатняе... Уключна з беларускім. Напрыклад. Не, Зніж мне ніколі не падабаўся. Я придумаю, пакуль іграць на S.
610. 6.0, 0.6. Так, на S. Я придумаю и можно подавать. Все, придумал. Супербулс. Супербесы, пробач. И все, 11.6, дякую. Сябры, дякую вам, что были с нами. Подписывайтесь на наш канал, комментуйте Змітра Бескаравайнера, слухайте беларускую музыку, ставьте нам лайки и все там гэтыя штуки, якія я не ведаю, як рабіць. Шчыры дзякуй за запрашэнне, за пытанні, за цікавую размову. Слухайце беларускае, цікаўцеся беларускім. Ідзем з мінулага ў будучыню.